спаткаліся на Карла Марса ў Грунвальдзе, дзе сустрэліся з Караткевіч і камандай пасля выбараў. Якая у нас будзе ідэнтычнасць, не так важна, галоўнае выжылі. Сидзім на балоце, у лаптях і на цымбалах што-нибудь выконваем. Бедненько, але стабильненько. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Протягиваем шукать, промовлять, намацывать белорусскую национальную идею. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а маей госцей сёння стане вельмі паважаны чалавек. Даўно мы планавалі запісаць гэтую размову, нарэшце склалася ўсё. Такім чынам, на сувязі з намі з сонечнага Бостона прэзідэнтка нон-профіта беларусаў Бостона і Новай Англіі, філолог-балканіст, менеджерка праектаў, выкладчыца шэрагу бізнес-школаў у Беларусі, Расіі, Казахстане, Сербіі, Македоніі. Зараз яна займаецца бізнес-дэвалапментам, выгаварышце слово такое, ось кампаніі Інтертакс у Бостоне, ну і дапамагае розным стартапам з розных краін адкрываць бізнес у ЗША. Марына Львова. Добрый день, спадарыня Марына. Доброй раніцы, у нас у Бостоне раніцы все ж таки, і добрый день в Варшаве. Дзякую вяліка. Спадарыня Марына, наколькі я ведаю, вы ўжо досыць даўно з'ехалі з Беларусі, досыць даўно жывіце у ЗША. Скажыце мне, калі ласка, навошта вам да гэтага часу нейкія беларускія справы, нейкія вот гэтыя нон-профіты Беларусі, беларусаў у Бостоне і Новай Англіі? Навошта вам увогуле займацца усім гэтым, калі ёсць сваё бостонскае жыццё, фактычна уже, я так разумею, грамадзянкі ЗША, свой бізнес, свая праца? Навошта вам гэта ўсё? Добрае пытанне, навошта? Ну, па-першае, праз 10 дзён, дарэчы, будзе роўна 25 гадоў, як мы з'ехалі з Беларусі і пераехалі ў Амерыку. То есть гэта чвэрць стагоддзя. Амаль увесь маё сталае жыццё прайшло здесь, тут у Бостоне. Але я ніколі не забывалася, адкуль я родам, адкуль пайшлі мои продкі па лініі маёй маці. Усе жылі ў Беларусі не ведаю колькі стагоддзяў. Сям'я майго бацькі з Украіны, дарэчы. Але я ніколі не адчувала, што я пакінула тую зямлю назаўсёды. Прыкладна з 2009 года я кожны год бывала ў Менску, выкладала бізнес-праектны менеджмент у бізнес-школе БДУ. У мяне засталося там шмат сяброў, і я, шчыра кажучы, спадзявалася, што у пэўны час майго жыцця я змагу жыць на абодзве краіны: Амерыку, ЗША і Беларусь. І нават калі я кажу, што ў меня няма ніводнай кроплі беларускай крыві, у меня габрэйская кровь толькі, але я сабе адчуваю чалавекам беларускім. Пры тым, што сплаў культуры, які для мяне вельмі важны, такі плавільны кацёл, у якім спалучыліся моя прага да мировой культуры, да рускай культуры, расійскай, якую ніколі не адмоўлю. Маё захапленне балканамі, дарэчы, я размаўляю на некалькіх южнославянскіх мовах, так же, як я размаўляю па-беларуску. Я ўсё ж таки лічу, што твае карані, зямля, якая дала табе жыццё, як бы пафасна гэта не гучала, гэта вельмі важна для чалавека. І, напэўна, не буду крывіць душой, што я з першага дня ў Амерыкі марыла заставацца жыхаром Беларусі ці беларускай, не. Але і нават не так шмат сяброў у меня было тут з Беларусі. Але 20-й год, як гэта не гучыць банальна, ўсё змяніў. Мы не знали друг друга до этого лета. Гэта
пра нашу суполку беларускую, гэта пра нашу кам'юніці і гэта пра мяне, пра маю сям'ю. Атрымліваецца, што вы, ну как бы мовіць, у беларускую вось гэтую справу з галавой кінуліся пасля падзеяў ці ў выніку падзеяў 20-го года, то есть якім-нибудь умоўна там 15-18 годзе, ну как бы вы асабліва на гэта не звярталі ўвагі? Нет, разумееце, я сачыла за усім, што адбывалася у Беларусі і ведала ўсё пра плошчу і пра ўсе. Дальше нават у Менску была падчас тых выбараў, калі была кандыдатка жанчына зараз Тацяна Караткевіч, 15-й год. Так. Я нават памятаю, што мы з маёй сяброкай, якая зараз беларуска жыве ў Кіеве, мы ў гэты час спаткаліся на Карла Марса ў Грунвальдзе, дзе сустрэліся з Караткевіч і камандай дзень выпадкова пасля выбараў. Так што я памятаю, калі Святлана Алексеевич атрымала Нобелевскую прэмію па літаратуры, я таксама была ў Менску, і гэта таксама было такое захапленне для ўсіх нас. Я заўсёды сачыла за ўсімі падзеямі, але перад выбарамі 20-го года, калі мы ўсе сабраліся першы раз 26 чэрвеня у цэнтры Бостона, пазнаёміліся з беларусамі, удзельнічалі ў выбарах, дапамагалі усім, хто сачыў за выбарамі. Ну гэта можна сказаць, што гэта чэрвень 20-го года стаў такі пераломны. У мяне да вас будзе, вот я хацеў бы, каб паразважалі з пункту гледжання вот і вот такой бізнес-праектна-менеджментна пра нацыянальную ідэю. С аднаго боку, як это не дзіўна можа падасца, а з другого боку у мяне будзе да вас все ж таки пытанне. Вы самі звярнулі ўвагу на тое, што вы у прынцыпе па крыві чыстая еврейка. Ведаеце, я записываў нацыянальную ідэю з таким нашим выдатным чалавекам Генай Шульманом, які зараз жыве ў Ізраілі. З'ехаў ён, праўда, толькі там где-то 21-м ці нават 22-м годзе з Беларусі, ну что-то так. І ён кажа мне: Зміцер, ты можаш мяне называць як хочаш, еврейскім беларусам, беларускім евреем, але два гэтых слова, беларус і еврей, яны мусяць стаяць побач, таму што я адначасова, хоць я і еврей, але ментальнасць вот не можа, беларускасць, вот жыццё ў Беларусі побач з беларускім, вот это вот не паўплываць на мяне. Наколькі вот ўсё ж такі у вас вот эта беларускасць, якое яна мае для вас значэнне? Чаму для вас, прынцыпе, ну можа быць еврейская культура, еврейскія нейкія такія вот традыцыі, ментальнасць еврейская, яна не пераважае, не выкідывае з вас беларускі складнік? Чаму так атрымліваецца? Чаму так атрымліваецца? Ведаеце, гэта я так маю на ўвазе гэта шэраг фактараў. Па-першае, моя адукацыя. Я скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт, філалагічны факультэт. Гэта было рускае аддзяленне ў тыя гады, але гэта была ўсё ж такі славістыка. І першая мова, якую я вывучала, славянскую мову, акрамя расійскай, беларускай, гэта была балгарская, потым была македонская, сербская. А нейкае славянафільства, яно было у маёй, як скажем, сфера моих інтарэсаў. І гэтая памяркоўнасць беларуская, неканфліктнасць і гэтая талерантнасць, якой нам сусед стыкаюсь. Я таксама думаю, што гэта частка маёй персаналіці такая ж, як і габрэйская пасіянарнасць, што ніколі ты не можаш стаяць недзе збоку сабыцій, нейкіх падзей, тебе трэба быць у гушчы. Я думаю, што гэта такая камбінацыя, як Бродскі сабе называў рускім інтэлігентаў габрэйскага паходжання. Я магу такое ж самае сказаць пра сабе, мяркую, што магу сабе назваць беларускім інтэлігентам габрэйскага паходжання. І карані, і расказы маіх бабулі, дзядулі, якія меншукі, не ведаю у якім пакаленні, калі габрэйскае і беларускае было вельмі звязана ў Беларусі. І тое, што шмат беларускіх
пісьменнікаў, як потом высветлілася, якімі я захаплялася, апынуліся габрэямі па свайму паходжанню. Гэта ўсё на мяне паўплывала. Я так сабе разумею. І цікава, што асяроддзе у меня ніколі не было шмат габрэйскіх сяброў. Усе мои найлепшыя сябры заўсёды былі беларусы. Так атрымалася. Ну беларусы зразумела, але сама беларускасць у вас адкуль? Можна быць, ну у нас же ж зараз, ну в прынцыпе і здаўна так павялося, што беларус то беларус, але гаворыць по-руску, асабліва беларускай там культурай не цікавіцца, а калі цікавіцца, то расійскімі нейкімі такімі праектамі, гісторыяй такой. А у вас беларускасць адкуль? Адкуль у вас мова беларуская? Это просто вось того, что вы Ну, па-першае, потому что я філолог. Па-другое, зноў падзеі 20-го года меня неяк ментальна штурхнули ў гэтую страну. Па-першае, у меня появилось асяроддзе, у якім можна размаўляць по-беларуску. Я мяркую, вы записывали інтэрв'ю з адзін з наших лідараў нашай суполкі Евгеном Соколовым, у якога выбітная беларуская мова, выпускніка ліцэя БДУ. І яшчэ колькі маладых людзей. І ў гэтым асяроддзі хочацца размаўляць па-беларуску. Мне заўсёды мова вельмі падабалася. І я шмат чытала па-беларуску заўсёды. Ну, ведаеце, гэта неяк атрымалася амаль што натуральна. Я нічога для гэтага спецыяльна не рабіла. То есть глеба, асяроддзе, і любоў да Беларусі заўсёды ў мяне была. Таму яно так і выкрысталізавалася. У тое, што беларускасць для мяне такая же частка моей ідэнтыфікацыі, як і габрэйскасць. Як некалі сказала ў нашай праграме Надзея Нортан, былая прэзідэнтка асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, кажа, што нягледзячы на тое, што здавалася б вынішчаная уся беларуская ідэнтычнасць, уся беларускасць, закатана ўсё в асфальт, але нешта здараецца, нейкія такія падзеі, як 20-й год ці яшчэ што-небудзь, якая праходзіць як скрыпком по гэтаму бетону укатанаму, і з-пад яго вылазіць беларускасць. Так, таму калі я чытаю і чую пра тое, што ўсё яшчэ 10 гадоў, яшчэ 20 гадоў ніхто не будзе размаўляць па-беларуску, усё гэта знішчана, закатана пад асфальт, я бачу, што гэта не так. А асабліва, чаму я бачу зараз у Амерыкі шмат беларускай моладзі, прафесійнай, гэтыя і даследчыкі, і, ну, зразумела ж, айцішнікі, і маладыя ўрачы. Гэта цэлы такі пласт беларусаў, якія сабе лічаць беларусамі, жывуць так, як разумеюць па-беларускі ў Амерыкі, не асіміліруюцца так, каб заўтра ніхто не ведаў, адкуль я прыехаў. Я лічу, што гэта вельмі ўражвае. Дарэчы, форум беларускага бізнеса, які быў у Вашынгтоне у пачатку сакавіка. А усе размовы, абсалютна ўсе размаўлялі ці па-ангельску, ці па-беларуску. Гэта было вельмі прыемна, вельмі ўражліва. Вот мы до этой темы яшчэ вернемся. Я просто хотел бы, может быть, вернуться до таких, паспрабаваць параллели правесці. Як вы лічыце? Вот я не один раз чуў, что дзесьці такое ёсць падабенства у гісторыі беларускага і габрэйскага народаў. У нас не было сваёй дзяржавы нацыянальнай доўгія гады, і у габрэйскага народа сваёй дзяржавы не было. Былі праблемы з мовай, і у нас праблемы з мовай. Наколькі ўсё ж таки маюць месца і праўдзівыя вось гэтыя паралелі, ну і у чым гэтыя паралелі і падабенства ёсць, і чаму у габрэйскага народа атрымалася не толькі з дзяржавай, але і з мовай, і з усім астатнім, і вот адрадзіць, вярнуць, вот паставіць гонар, годнасць свой, а ў беларусаў не зусім. Ну,
першае, што я хочу сказаць, што гэта пакуль не атрымалася ў беларусу. Я аптыміст і веру, што ўсё атрымаецца. Па-другое, я так мяркую, ўсё ж такі у габрэяў была вельмі доўгая гісторыя блукання па свеце. І калі ты заўсёды абсалютна везде ты чужы, ты заўсёды маеш нейкія obstacles, праблемы, нейкія абмежаванні, прабачце, забылася слова, то гэта твою пасіянарнасць, гэта тое, што табе кажуць, што ты павінен быць лепшым, што ты лепш за всех павінен вучыцца. Гэта вось ты павінен везде прасоўвацца. У беларусаў гэтага няма. Сціпласць і неўменне гандляваць сабой, гэта таксама, я так мяркую, беларуская рыса. Так вось, яўрэяў трымалася яшчэ таму, што яны ведалі, што калі ты не будзеш лепшым, самым-самым табе 100% знішчаць. І, як вы бачыце, габрэйская дзяржава за сваю свабоду і незалежнасць прылівае шмат крыві. І будзе прыліваць яшчэ стагоддзямі. Мы гэта бачым. У беларусаў з аднаго боку ніколі не было таго, што іх знішчалі за тое, што яны беларусы, вось толькі за тое, што яны беларусы, іх пыталіся мягкай сілай зрабіць расейцамі ці палякамі. І, можа, таму яны нейкую іную абралі лінію паводзін, і ў адным сэнсе яны засталіся жывымі, але згубілі частку свайго ідэнтытэта. Мне падабаецца, ведаеце, з якой дзяржавай паралель? З Чэхіяй, з чэшскай мовай. Вельмі мне падабаецца, таму што у іх мова была ўвогуле мёртвая. Усе размаўлялі на нямецкай мове ці на нейкіх дыялектах мараўскіх у вёсцы. І за 2 стагоддзя яна адрадзілася як мова. Вось. Таму, як я сабе мяркую, што нам патрэбна працягваць адраджаць тое, што ў нас ёсць у беларусаў. І менталітэт, і мова, і культура, яны фарміруюць нацыю. І знішчыць гэта будзе цалкам цяжэй, калі мы будзем гэта захоўваць. І я лічу, што гэта маё такое ўражанне і ўпэўненасць, што моладзь беларуская, яна уже не дасць гэтаму знікнуць. Мне просто падаецца, што калі трошку працягнуць думку нашага знанага даследчыка ці фармуліроўшчыка беларускай нацыянальнай ідэі спадара Абдзіраловіча, то атрымліваецца, што ў нас можа быць такая не толькі мерцаючая там ці нейкая такая плаваючая і нацыянальная ідэя і ментальнасць, але і ідэнтычнасць. І яна такая няўпэўненая, нейкая мерцаючая, сёння ёсць, заўтра няма, сёння ў нас мы такую ідэнтычнасць, нам выгадней нацягваць на сябе, заўтра іншую. А ў такой сітуацыі, наколькі мы сможам у гэтай, я не ведаю, невызначанай ідэнтычнасці в сітуацыі нарэшце вызначыцца, ці можа нам гэтага і не трэба? Па-першае, тут пытанне, што мы лічым, як сабе чалавек, асоба ідэнтыфікуе, што робіць чалавека часткай таго или інога этнасу, народа, нацыі, што фарміруе гэты. А я лічу, што трэба, каб мова і культура была часткай адукацыі любога беларуса, дзе б ён не жыў. І тады мерцаючая ідэнтычнасць, яна будзе ператварацца ў яскравую ідэнтычнасць, і чалавек сабе будзе увасабляць беларусам, дзе б ён не жыў.
Ну, прыклад мой асабісты, я жыву ў Амерыкі 25 гадоў, і амерыканская грамадзянка. У меня всё, у меня беларускае грамадзянства таксама ёсць, я ад яго не адмаўлялася і не адмаўлюся ніколі не планую гэтага рабіць. Гэта плюс Амерыкі ў тым, што яна пазваляе быць усім часткай вялікага плавільнага катла амерыканскай дзяржавы і заставацца тым, кім ты хочаш заставацца: габрэем, беларусам, індейцам, індусам і гэтак далей, палякам. Таму мова і культура і адукацыя, вось гэтыя тры кіты, які, мне падаецца, дазволіць гэта дазволіць нам заставацца беларускай нацыяй. Дарэчы, а як нацыя мы сфармаваны? Я лічу, што да. А што зноў пытанне маё да вас, а што фарміруе нацыю? Ну, нацыю-то фармуюць розныя чыннікі, там, скажем, дзяржава, дзяржаўныя межы, там культура, мова, гісторыя, вот такія чыннікі. А мова, ну, афіцыйна яна ёсць, але наколькі яна шырока прынятая беларускім грамадствам, пытанні. З пытанні дзяржава, ну, нібыта ёсць дзяржава, а наколькі яна нацыянальная і наколькі яна наша дзяржава. То есть шмат пытанняў, адпаведна ўзнікае пытанне, так вызначыліся мы ці не, мы ўсё ж такі беларусы, мы нацыя, ці мы нейкія там тутэйшыя, ці рускія са знакам якасці. Ну, зноў, тое, што наша дзяржава под дыктатам і нашы суайчыннікі жывуць у канцэнтрацыйным кэмпе, гэта тут не абмяркоўваецца. Мы ведаем, што наша дзяржава зараз нам мы не ўладальнікі нашай дзяржавы. Але гэта не значыць, што мы згубілі культуру, мову і уласны ідэнтытэт. Гэта такі час у нашай гісторыі, які, на жаль, мы павінны жыць у гэтых умовах, жыць усе мы вымушаны в эміграцыі, зноў для того, каб свабодна размаўляць на сваёй мове, каб не баяцца бела-чырвона-белага сцяга, які зараз можна падняць у любым горадзе свету, але не ў Мінску і не ў Беларусі. Гэта абставіны, якія суб'ектыўныя, але аб'ектыўна, на мой погляд, мы нацыя, мы дзяржава. І параўнанні з другімі нацыямі, з украінцамі, з палякамі, якія жывуць у сваёй дзяржаве, размаўляюць на сваёй мове, ці па-расейску, але гэта ім не забаронена. Гэта параўнанне мае сэнс, але мне вельмі не падабаецца, калі нашы пачынаюць саромецца. Вось, мы згубілі тое, з гэта нічога не асталося. Усё засталося. Гэта праца кожнага з нас, каб яно было, жыло і развівалася. А пра інтэлектуальную беларускую эліту не мне вам расказваць. Я за апошнія 2 гады сустрэла амаль што увесь свет беларускай культуры ў міграцыі. Ад Іллі Сельчукова, які толькі што ён не толькі выдатны музыка і спявак, ён неверагодна адукаваны чалавек, малады, дарэчы. Чалавек, які ведае сусветную культуру, гісторыю. Да Сергея Шупа, які з майго пункту гледжання чалавек, эпохі Возрождення. Гэта ўсё беларусы, не кітайцы, не немцы, не палякі. І трэба ганарыцца, а не саромецца. Бачыце, тут моя габрэйская частка кажа, трэба сабе добра прадаць, прэзентаваць. Ну так, здаецца, гэта ці Шупа, ці хто-то там, здаецца, ён некалі даўно яшчэ ў 19 годзе ў нашай праграме там сказаў такое: рабі па-беларуску сваю справу, якая б яна ні была, і ты будзеш першым
фактычна вот сёння такая сітуацыя, что ты ну ужо ўжо там шырэй стала, але было вот такая сітуацыя, і мы паціху выкараскиваемся з яе. Але як вы думаете, ўсё ж таки вот мы у 20-м годзе бачучы тое, якая цікавасць прачынаецца ў беларускага народа падчас дваровых сустрэчаў да беларускай там культуры, вот слухаючы беларускіх там музыкаў, яны такія вау, а мы там не ведалі, что у нас такая музыка класная. Слухаючы гісторыкаў, яны казалі: о, а мы не думалі, что у нас такая гісторыя, что мы гэтым вот гостям с усхода могли там падоршай наваляць і гэтак далей, гэтак далей. І мова то тое ж самае тычыцца, але ўсё ж таки вам не падаецца, что зараз под цяжарам рэпрэсій усё гэта можа быць ізноўку вернутая у гэты вось стан летаргічнага сна, які быў до 20-го года? Калі мы размаўляем про Беларусь унутры Беларусі, магчыма, часова да, так, але то, что я бачу, вандруючы по свеце, сустракаючыся з беларусамі у Европе і ў Амерыкі, абсолютно нет. Наадварот, дыаспоры на сённяшні момант ёсць тая Беларусь будучыні. Сапраўды, тое, што зараз адбываецца ў дыаспорах наших, і яно толькі, ну, на мой погляд, падкрэслівае, што ўсё было не напрасна. Усё было. Я ўпэўнена ў гэтым. І мы атрымалі незалежнасць у 91 годзе, і мы з вами, я думаю, прыкладна адной генерацыі людзі, мы тады былі зусім маладымі людзьмі, мы увогуле не зразумелі, што мы атрымалі. І таму так лёгка гэта аддалі. Але зараз, ну, урокі гісторыі цяжкія, вельмі гарчлівыя, але яны вывучаны. Гэта будзе, на жаль, доўгі шлях, але мы павінны яго прайсці. Ну, але гісторыі урокі што падказваюць беларусаў? Таму вот тое, чаму беларусаў навучыла уся наша гісторыя, калі мы жылі альбо там пад нейкім там панскім прыгнётам, як спяваюць у песні, то самае, альбо пад расійскім прыгнётам, калі трэба было выжываць, калі трэба было захоўвацца найперш. І мы сёння ізноўку ў гэтай сітуацыі, ну, не мы з вами канкрэтна, не можа быць ні дыаспора, ні эміграцыі, хаця таксама тут не мёдам намазанае жыццё, і таксама пытанне выжывання стаіць і захавання. Але у Беларусі зараз яшчэ больш пад гэтым рэпрэсіям. І мы можам вернуцца да таго, што ну для того, каб выжыць, трэба забыцца на гэтую мову, трэба забыцца на гэтую беларускасць і беларускую Беларусь, трэба вот захаваемся, выжывем, гэта першае. А кім мы выжывем па выніку, кім мы выйдзем пасля гэтага выжывання, якая ў нас будзе ідэнтычнасць, не так важна, галоўнае выжылі. Я спадзяюся, што гэта не так. І зноў 35 раз звяртаемся да таго, што я бачу пра тое, што ёсць шмат ініцыятыў навучаць мове дзетак, які нарадзіліся ўжо ў эміграцыі. І як ведаеце, цудоўны прыклад, я бачыла шмат украінцаў, якія ў 3-м пакаленні жывуць ужо ў Канадзе ці ў Амерыкі, і 3-е пакаленне размаўляю па-украінску, пры ангельскай, іспанскай і іншых патрэбных мовах. І 3-е пакаленне гатуе украінскую ежу і памятае пра сваіх продкаў. Што нармалёва, свет не стаіць на месцы. Усё неяк рухаецца, але памятаць свае карані гэта выдатна. І калі будзе новае пакаленне, я ўжо нават ніколі не бачыўшы Беларусі размаўляць па-беларуску дома ці ў нядзельнай школе для дзетак, гэта таксама будзе путь захаваць беларускасць. Але глядзіце, от калі мы гаворым пра захаванне беларускасці у эміграцыі,
потому что невядома ці выжыве яна под ціскам, ну можа дзесьці там под цэментам, под метровым слоем гэта бетона і застанецца, у чым я вельмі спадзяюся і веру ў гэта, але захаванне ў эміграцыі. Але ці не скончыцца гэта тым, што праз пэўны час, ну па пэўны дзень там на 25 сакавіка мы надзенем вышыванкі, там напячэм, наробім дранікаў, скажем жыве Беларусь, а 25 сакавіка пройдзе і как бы вышыванкі здымуцца, пакладуцца ў шуфлятку і ўсё, а далей мы уже как бы і не беларусы і жывем сваім звычайным жыццём там у Польшчы, у Канадзе, у ЗША, у Новай Зеландыі ці в Аўстраліі ці яшчэ дзе. Ну гэта ад нас залежыць, гэта залежыць ад кожнага з нас. І зноў не трэба чакаць, што хтосьці табе скажа так: 25 сакавіка мы у вышыванках, а 7 ліпеня мы у купальні. Гэта той лад жыцця, які ты сам сабе абіраеш. Гэта шмат часу, які ты павінен правесці з сваімі суайчыннікамі, замест таго, чтобы паехаць у Лас-Вегас, пагуляць у казино ці паляцець на Гаваі да цёплага акіяну. Гэта у кожнага чалавека такі выбар свой. Але то, што я бачу апошнія некалькі гадоў, гэта захаванне беларускай ідэнтычнасці становіцца важнай часткай, вельмі істотнай часткай жыцця твайго. У маім, напрыклад, маім уласным жыцці я могу сказаць, што пры тым, што я шмат чым займаюся, і не ўсё даже нават пералічвала, калі пісала вам о сабе. Для мяне гэта 20% майго часу. Кожны дзень я нешта раблю у беларускай тэме, і не толькі я адна такая. Вот, да, а што гэта вам дае? Што мне гэта дае? Па-першае, прабачце зноў за пафас, гэта асалода. Гэта ўпэўненасць, што я раблю нешта для маёй уласнай добрага настрою, для адчування, што у гэтым жудасным сённяшнім свеце з войнамі, з палітычнымі гэтымі ўсімі гульнямі, з тым, што прынесла пандэмія, што ёсць нешта, што вот маё. Мне гэта сапраўды вельмі важна. Для майго ўласнага квалітэту жыцця такого. Табе, як сказаць, усталяванага. Вы мне спытаеце, у цябе забяры, ты памрэш без беларускай мовы? Нет, конечно, я не памру без беларускай мовы і без беларускай культуры, але для мяне гэта вельмі істотна. Ну, гэта я не до того, каб вот дачапіцца до вас і тут как бы там, я просто вот шмат людзей, асабліва якія знаходзяцца в эміграцыі, асабліва калі далёка дзе-нибудь там у чужой краіне, дзе чужыя мовы абсолютно розныя, яны думаюць, ну господи ты боже мой, я далёка от той Беларусі, я уже там не быў даўным-даўно, я уже про яе не памятаю, да увогуле мы тут живем у часы глобалізацыі, тут паўсюль трансатлантычныя карпорацыі, межы адчыняюцца, нам трэба думаць, вот як нам жыць усім разам, мы тут людзі сусвету, навошта нам гэтыя вот хавацца за нейкія муры со сваёй нейкай ідэнтычнасці, мовы, там свядомасці, яшчэ чаго-небудзь, і такія там говораць, вот мы сядзім тут за мурамі, але мы по-беларуску, не, мы адкрыемся свету. Так вот для того, вот можа быць сапраўды яны гэта муры, якія перашкаджаюць адкрывацца беларусам усяму свету. Не, муры я бачу ў іншым. Муры у тым, калі у нас нейкая таксама уже, я шмат об этом казала, что ёсць нейкая такая манера, что ўсё беларускае такое на ўзроўні фальклора. Сидим на балоце,
у лаптях і на цымбалах что-нибудь выконваем. Для мяне беларускасць гэта беларускі ідэнтытэт, гэта частка сусветнага культурнага пространства і працэсу. І літаратура беларуская, і музыка беларуская, і кіно беларускае, гэта ўсё існуе. І не трэба саромецца, што яно не такое громкае і вялікае. Але давайте адменім, напрыклад, Чайковскага, таму што ён расійскі кампазітар, і будзем замест яго выконваць толькі беларускіх ці польскіх музыкаў. З майго пункту гледжання гэта поўнае глупства. Поўнае глупства замяняць адну культуру другой. Яны павінны саіснаваць. Да, маленькай у маштабах России, але ў маштабах Европы зусім нармальным памераў дзяржавы, такое з'яўляецца Беларусь. У нас ёсць чым ганарыцца, у нас ёсць што развіваць. Напрыклад, у нас быў цудоўны, прыклад прывяду, быў цудоўны канцэрт, праграма, якую зрабіў Сельчукоў, 400-годдзя беларускай музыкі. І яна была ў нас у Бостоне, і мы запрасілі шмат амерыканцаў, і яны ўбачылі, што ў нас барока музычная было тады ж, калі яна было ў Европе. І то, што мы ад каго-то на 300 гадоў адсталі. То же самае з літаратурай, то же самае з гісторыяй. Мы заўсёды былі часткай гэтага працэсу. Тое, што ў гісторыі перарэзанай і пераасэнсаванай 300-500 разоў, гэта было не адлюстравана. Гэта ўвогуле не азначае, што гэтага не было. Таму гэта другі вельмі важны і вельмі істотны такі для нас усіх шлях быць Беларусь як частка беларускага працэсу мирового, культурнага. Спадарня Марына, я да вас як да ўсё ж таки адмыслоўца бізнес-праектнага менеджмента. Кажыце, вот вы сказали некалькі разоў про тое, что беларусам то как бы не умеюць, можа быть, ці трэба навучыцца сябе прадаваць. Вот с этого пункту гледжання, да прыкладу, а які нам можна намаляваць, прапісаць, прыдумаць нейкі такі праект беларускай Беларусі, каб яго нават беларусы захацелі купіць? Добрае пытанне. То есть вы мне даете такое тэхнічнае заданне. Ну да, вот что павінна быць асноўнымі вот нейкімі такімі, як кажуць, заманухамі, щоб, там іх там некалькі, там 2, 3, 5, каб беларусы сказалі: о, тыя простыя беларусы, для якіх самае галоўнае там свая кашуля бліжэй да цела, вот для якіх там вот моя хата там з краю, моя кавалачак вот зямлі, моя дачка, для мяне это галоўнае, моя сям'я, мой дабрабыт. Вот для звычайнага простага беларуса. Але вот каб вот такі праект Беларусі з беларускім таким вот контекстом, каб нават гэтым беларусам яна была, что там павінна быць, вот такія асноўныя такія цікавостачкі? Па-першае, дабрабыт, добрая адукацыя, якая заўсёды была вядома ў Беларусі, вельмі высокі ўзровень адукацыі. І для беларускай сям'і гэта можа не так, як для кітайскай ці індзійскай, дзе адукацыя кожнага дзіцяці гэта вялікі бізнес-праект. Але ўсё ж таки у нас заўсёды адукацыя добрая была паважана, і кожная беларуская сям'я хацела, каб дзеці ішлі далей. Адукацыя і як яе результат дабрабыт, а памяркоўнасць як набор нейкіх якасцей і квалітэтаў для добрага супрацоўніка. Для беларусаў ёсць рэпутацыя, што калі ты наймаеш беларуса на працу, он все робіць якасна, і он ніколі не сварыцца, ніякі з ім праблемаў не мае. Гэта я пра амерыканскую такую ментальнасць. І добра ўладкоўваецца заўсёды
калі прыязджае і робіць нейкую сваю працу ці свой бізнес. Такая рэпутацыя. Рэпутацыйны лік беларуса як чалавека чэснага, як добрага супрацоўніка, як добрага суседа і прыемнага чалавека выпіць чарку за сталом ці паснедаць, ці паабедаць. А што нам трэба, каб усё гэта мець? Што нам трэба? Нам трэба быць разам, аб'ядноўвацца, дапамагаць адзін аднаму у абставінах, якіх нас лёс ставіць, і не баяцца аб сабе казаць, што мы беларусы, і нам все трэба, а не так нам і трэба, як у той гісторыі з нашым гімнам. Так што нам трэба быць разам і дапамагаць адно аднаму. І строіць Беларусь па-за Беларусю. А потым яна вернецца ў Беларусь, на нашу зямлю. Спадзяюся, што у сённяшніх абставінах гэта не займе, як у габрэяў стагоддзя. 40 гадоў вадзіў Маісей па пустыні, яшчэ некалькі сотен гадоў пачакалі, калі дзяржава Ізраіль будзе пабудавана. Спадзяюся, што зараз гэта ўсё будзе хутчэй. А як вы думаеце, вот тут як філолог, у нас не засталося гэтага, можа быць, убітага нам галаву нашымі класікамі, яшчэ вот такога бачання самого сябе, вот як вы і самі пра гэта казалі. Вот калі пачытаеш класікаў, то хто такія беларусы? Гэта нейкія бедныя, заскарузлыя людзі, няшчасныя, якія ў лапцях, уткнуўшыся вачамі ў гэтыя свае лапці, праз нейкія балоты, лясы і гушчы, ідуць, не гледзячы наўкол, і пруць праз стагоддзі сваю крыўду. Побач усе народы, хто там гонар, хто годнасць, хто там чуб на бок, шаблю высунуў і пайшоў там, ай-яй-яй, які маладзец, а гэтыя пруць сваю крыўду. Куды пруць, каму пруць, навошта яна камусьці там, невядома, але вот такі. І тут вот да такога беларуса, якому ўсё трэба. А я бачу беларуса сённяшняга увогуле зусім іншым. Я бачу 35-гадовага спартыўнага хлопца, у якога адукацыя бугуіра, які паработаў у варгеймінгі і памі, які размаўляе на 3 мовах, які сядзіць у нейкай прывабнай асане на беразе Ціхага акеана ў Каліфорніі, прадаўшы свой 3-й стартап у вялікую карпарацыю, і для якога ўвесь свет дом, але радзіма яго ў Беларусі. Вось так. І шмат іх такіх сядзіць на беразе Ціхага акеана. І шмат іх такіх. Іх сапраўды шмат. Але што яны для Беларусі? Ці вернуцца яны ў Беларусь? Я не магу за іншых людзей казаць, але майго колу, маіх знаёмых і сяброў, калі мы размаўляем аб гэтым, 30-40% для сабе бачыць жыццё на 2 дзяржавы. Але мы з вами говорили про вот змены, якія адбываюцца ў нас. Уявім сабе такую сітуацыю у тым ліку. Ну вот просто на прыкладзе нашай з вами размовы і наших з вами пошукаў. Вот у выніку нашай размовы, там іншых размоваў, мы нарэшце сфармулявалі, намацалі гэтую нацыянальную ідэю. Праходзіць там, спадзяюся, не шмат часу, муры рухнули, у нас ёсць магчымасць вярнуцца, і мы такія гордыя, шчаслівыя. Спадарыня Марына з Бостона, я з Варшавы, сустракаемся на пераходзе памежным у Брэсце, вот так разам бярэм у руки і так: беларусы, мы вам прынеслі нацыянальную ідэю, бярыце. А яны нам кажуць: ведаеце што, даражэнькія, гэта ты там у сваіх Бостонах, Варшавах, Маямах з Каліфорніямі нешта там напрыдумывалі, вот бярыце гэта, што прыдумалі, і там
нацыянальнічайце сабе, ідэйнічайце, а мы тут самі. Таму што по вялікаму-то рахунку мы зараз падзеленая так нацыя, і тыя, хто за мяжой, як бы мы не былі аднолькавыя ў нас там бачанні, нейкія, можа быць, жаданні, мары, каштоўнасці, але мы змяняемся по-рознаму. Тут за мяжой людзі змяняюцца пад ціскам свабоды, магчымасці рабіць, што хочаш, але і ціскам праблемы міграцыйных. Там людзі змяняюцца пад ціскам рэпрэсій, гвалту, турам, там, немагчымасці слова сказаць свабодна і ўсё астатняе. У выніку мы зменімся так, што калі мы вот так вот з вами прыйдзем у Брэст на памежны пераход і сустрэнемся з беларусамі з Беларусі, то атрымаецца, пабачым, што вось так вось як тыя пазлы, нешта нашыя дзве часткі не складаюцца. І што мы будзем рабіць? Зразумела, што мы так не звернемся. А мы звернемся і наш вопыт, які ў нас ёсць, жыцця за мяжой, і тое лепшае, што мы можам прыўнесці ў беларускае жыццё, яно ператварыцца ў нармалёвую зноў адукацыю для дзяцей без тупой гэтай ідэалогіі патрыятычных класаў. І яно зменіцца ў тым, што вярнуцца працоўныя месцы, і мы зноў станем прывабным хабам для аутсорсінгага бізнесу захаднага. І эканоміка, якая будзе працаваць, яна, беларуская эканоміка будзе працаваць не на расійскіх крэдытных грошах, а на результатах того, што атрымліваецца у IT-кампаніях, у заводах, які робяць тую прадукцыю, якая патрэбна, але не якую спускаюць зверху. Калі гэта таксама будзе шмат гадоў, на жаль, на гэта ідзе. Але калі мы сапраўды ўбачым, што ёсць людзі ўбачаць, што сапраўды ад таго, што мы пражылі за мяжой, мы прынеслі нацыянальную ідэю і эканоміку, якая працуе для беларусаў, яно, я ўпэўнена, гэта змене. Але як вы думаеце, ўсё ж таки, глядзіце, спачатку савецкі перыяд, зараз вот лукашэнкаўская эканоміка, якая будуецца на тым, што я прыйшоў на завод, я нешта там парабіў гэтыя 8 гадзінаў, што я там рабіў, трэба яно каму-нибудь, не трэба, я свае гэтыя там мінімум атрымаў, і я спакойны, мне галава нічога не баліць. А калі сітуацыя зменіцца, гэта ж будзе ну такая звычайная, такая капіталістычная. Да, гэта ці захочуць гэтага беларусы? Навошта ім гэты шок? Яны ж прывыклі за гэты час вот да такога жыцця. Бедненька, але стабільненька. Ну, гэта заўсёды, калі змяняецца структура, калі змяняюцца ўмовы, хтосьці гэта прымае, а хтосьці ад гэтага адмаўляецца. Тут мы з вами, на жаль, нічога не зможам вырашыць. Але зноў наперад краіну заўсёды вядзе нейкая вельмі невялікая частка пасіянарнага грамадзянства, якая змены і прыносіць і у іх удзельнічае. Так што для ўсіх рая ніякога не будзе. Камусьці гэта не спадабаецца. Але зноў беларусаў шмат тых, хто можа працаваць, любіць працаваць і хоча працаваць і атрымліваць за гэта адэкватныя ўзнагароды. Таму мы нічога новага не прыдумаем, мы проста лепшае, што можна будзе ўзяць з нашага сённяшняга ведання і нашага разумення жыцця на захадзе, прынесем штосьці, пражывецца штосьці не. Але мы бачым дзяржавы, якія пайшлі па гэтаму, ці тая ж Польшча, якая сёння 5-я эканоміка Еўропы. І таксама яна была не ў самым цудоўным стане, калі пачаліся перамены. І
і беларусы ўсё гэта бачылі, і што адбывалася ў Польшчы, у Літве, і што ва ўкраіне было і ёсць, і такія думаюць, ведаеце што, мы, конечно, у 20-м годзе выходзілі супраць Лукашэнкі, але мы не выходзілі вот за эту шокавую тэрапію, мы не выходзілі, можа быть, там за вот такія кардынальныя змены. Ведаеце, нам бы вот такога-нибудь Лукашэначку 2.0, не такога ўжо вось старпёра, які ўжо адстаў ад усяго і ні ў чым не разбіраецца і пасінелымі пальцамі трымаецца, а такога маладога, такога апгрейджанага, такога IT, але Лукашэначку 2.0. Я не думаю. Мне так не бачыцца будучыня Беларусі. Магчыма, я ідэаліст, але я ўпэўнена, што усе стаміліся ад гэтага ганебнага жыцця. Усе. Ну, акрамя пракарытнікаў. Іх усё ж не так шмат. Ну, на жаль, пакуль што яны умудраюцца кіраваць краінай і свае законы уводзіць. Добра, спадарня Марына, новая Беларусь, на ваш погляд, вот будаваць яе з якім лепш палітычным рэжымам? Гэта, на ваш погляд, што лепш адпавядае беларускаму менталітэту? Это, я не ведаю, там прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, монархія, княства вялікае 2.0. Ну, на мой погляд, лепшае, што можа быць, гэта парламенцкая рэспубліка. Ці, калі мы кажам пра прэзідэнцкую, то з абмежаваннем не больш чым 2 срока. І канстытуцыя, якая не павінна змяняцца. Але мы бачым, што калі да ўлады прыходзіць чалавек, які вельмі любіць уладу, то ён і пад сабе канстытуцыю мяняе, і парламент яго становіцца нейкім кішэневым. Ну, таму парламенцкая рэспубліка. А эканамічная мадэль? Эканамічная мадэль у сэнсе... Ну вот якая? Гэта ўсё ж такі капіталізм, ну такі класічны, можа быть, это якое-нибудь лібертарыанства, ці вот яшчэ што? Ці можа быть сумесь якая-нибудь? Ну, мы кажам пра ідэальныя ўмовы. Ідэальныя ўмовы гэта класічны капіталізм, які пераходзіць потым у лібертарыанства, але гэта у ідэальным свеце. Інакш марыць пра капіталізм чалавечым тварам, як у Швецыі, гэта утопія, таму што Швецыя прайшла ўсе ступені ад класічнага капіталізма да такога сацыялізма з высокімі падаткамі, і гэта таксама вялікі такі эканамічны допыт павінен у чалавека быць, каб разумець, куды гэтыя падаткі ідуць. Чаму дзяржава без падаткаў не можа існаваць. І справа ў тым, куды гэтыя падаткі ідуць, на што на развіцце дзяржавы ці ў кішэні чыноўніка. Таму я бачу, зноў, я ўсё ж такі не эканаміст, і я бачу ідэальны капіталізм з пераходам у лібертарыанства. Ну і наконт мовы, ўсё ж такі дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская. Адна. А чаму, ну ладно, можа быць там, калі не расійская, то можа быць некаторыя кажуць там беларуская і англійская. Ну, англійская гэта мала рэальна, таму што ў нас, на мой погляд, няма нейкай падставы для ангельскай мовы. Мы не былі калоніяй ангельскай, як была Індыя. Гэта штучна яе прывіваць проста як мову міжнароднай камунікацыі. Яна не павінна для гэтага быць дзяржаўнай. А расійскую мову таксама, як у Казахстане, можна пакінуць як мовай міжнацыянальнай камунікацыі. Але мова дзяржаўная, гэта беларуская, мы дзяржава Беларусь.
Ну і нацыянальная ідэя, з якой мы будзем будаваць вось гэтую нашу Беларусь мары, яна якая, якое бачыце Марына Львова, ну можа быть у адпаведнасці з якой яна жыве, ці хацела б нам прапанаваць сваё бачанне? Нацыянальная ідзея захавання мовы, культуры, распаўсюджання беларускай культуры і годнасць і гордасць быць беларусам. Ось. Так, мова, культура, годнасць і годнасць быць беларусам. Такая вось нацыянальная ідэя. Ведаеце, а мне вось вельмі спадабаўся ваш выраз пра тое: мы беларусы і нам усё трэба. Вот кладзецца так мне прынамсі на душу. У любым выпадку дзякуй вам вялікі, спадарыня Марына. Вось гэты кубачак пры магчымасці, пры сустрэчы абавязкова вам перадам. Гэта ваш кубачак, так што перадаю вам яго. Дзякуй, Дзмітр. Дзякуй. Дзякуй. Шчасліва, поспехаў, да сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве Беларусь.